Галоўная кніга Святое Пісанне завецца Евангелием, доброю весткой. Апостолы нам про Христа написали, каб мы атрымалі каштоўныя звесткі, як ён нарадзіўся ад Духа Святога і Девы Марыі, як зімнім немаўляткам сямейства цякала ад Ірода злога. Матфей нам раскажа пра ўсё ад пачатку. Ранейшага мытніка Бог надзяляе вялікім дарункам свяшчэннага слова. Анёла на помач яму пасылае, знаёміць ён нас з радаводам Христовым. Евангеліст Матфей былы мытар, зборшчык падаткаў. Ён дабравесціў яўрэям і вельмі старанна запісаў на роднай мове словы, сказаныя Иисусом Христом у прыпавесцях пра Царства Божие, другое прышэсце Христа, пра царкву Христову. Пачынаецца Евангелие з апісання радаводу Иисуса Христа. А вучань Пятроў Марк прадоўжыць старонкі змястоўным аповедам, хоць не шматслоўным. З раства Іоанна пачнецца гаворка з сустрэчай Захарыя з архаанёлам. Евангеліст Марк – гэта вучань першавярхоўнага апостала Пятра. Евангелие ад Марка самае кароткае і прысвечана усім хрысціянам, хто некалі быў язычнікам. Гэта значыць, пакланяўся не адзінаму Богу, а ідалам. Чыстасардэчны аповед святога апостола Марка пра Ісуса Христа, пра яго цуды, якія ён тварыў. Напрыклад, ацаленне сляпога і глухога, выгнанне злых духаў з няшчасных людзей. Пачынаецца Евангелие аповедам пра працечу Божага, пра Іоанна Хрысціцеля і, канешне, пра хрышчэнне Иисуса Христа на рацэ Іордан. Шмат расказана ў святой кнізе пра служэнне Христа ў Галілеі, пра першых вучняў і абранне 12 апосталаў. Шмат увагі евангеліст надае апошнім зямным дням нашага Збавіцеля, нашага Господа Ісуса Христа, яго пакутам, смерці на крыжы і, канешне, яго уваскрасенню. Господь моліцца пра чашу у садзе Гефсіманскім. І апостол евангеліст Марк згадвае пра сябе. Прыходзяць войны, каб арыштаваць і затрымаць нашага Збавіцеля. І сярод усіх, хто акружае Христа, не толькі апостолы нам вядомыя, але ёсць адзін юнак. Накінуўшы палатно на голае цела, ён ідзе за Збавіцелем, і войны хапаюць яго. Ён жа, пакінуўшы палатно, уцёк ад іх. Вось так згадвае пра сябе апостол евангеліст Марк у святым Евангелі. Сапраўды, ён будзе сведкам усіх пакут Христовых, смерці Господа нашага на крыжы і, канешне, яго воскресення. Як урачы мастак нам вядомы. Ён быў на зямлі з Божай маці знаёмы. Да першай іконы прыклаў ён руку. Яшчэ пазнаёмы святога Луку па кнізе Пісання, найбольшай з усіх. Разгорнуты ў ёй кожны верш, кожны стих. Евангеліст Лука – урач, мастак, іканапісец і багаслоў. Апостол ад 70. Ён спадарожнік і вучань першавярхоўнага апостола Паўла. Быў знаёмы
апостол Лука з Пресвятой Богородицей напісаў яе першую ікону Адзіітрыю, якую сама Маці Божая благословила і сказала: «На гэтай іконе моя благодать, моя ласка і милость Сына майго». Евангелие от Лукі – самая доўгая кніга Новага Запавету. У ёй вельмі падрабязна расказваюцца, выкладаюцца усе прыпавесці Ісуса Хрыста. Пачынаецца Евангелие з апісання падзеі дабравешчання, калі архангел Гаврыіл з'яўляецца спачатку свяшчэнніку Захарыі падчас служэння таго, каб паведаць, што ў Захарыі з Лізаветай народзіцца сын Іоанн Працеча. У маім дзіцячым малюнку мы таксама пазнаём святога апостола Луку. З апостолам Клеопам яны ідуць з Єрусаліма у Емаус. І на шляху ім сустракаецца уваскрэслы Гасподзь. Спачатку яны яго не пазнаюць, а калі яны яго пазнаюць? Калі Гасподзь з імі застанецца, возьме ў рукі хлеб, благаславіць і, як на тайнай вячэры, гэты хлеб проломить и раздast апостолам. И когда он возлежал с ними, то, взяв хлеб, благословил, преломил и подал им. Тогда открылись у них глаза, и они узнали его. Но он стал невидим. А самый любимый апостол Христовый напіша: «Спочатку был Логос, змест, слово, и сердца своего ён адчыніць нам дзверы, и примем Христа сим на тайной вячэры». Евангелие от Иоанна Богослова самое позднее. Чаму? Таму што апостол Иоанн Богослов прожил вялікі век. Написано Евангелие з вялікай увагай да ўсіх тых падзей, што адбываліся ў апошнія дні зямныя Господа нашага Ісуса Христа. Гэта апяванне вечнага слова, падрабязныя згадкі пра цуды і прыпавесці Ісуса Христа. А таксама, як ніхто іншы, Іоанн Богослов дэталёва перадае нам падзеі ад тайнай вячэры і да ўваскрасення. Завяршае Евангелие з'яўленне ўваскрэслага Христа вучням, апостолам. Святое Писание, вялікую кнігу, з палічкі возьми, каб яе пагартаць. У справах будзённых знайдзі хоць хвіліну, паслухаць Христа, каб яго сябрам стаць.